Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Восіпа Турчыновіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пазнаёмімся з нашым гістарычным госцем. Сённяшні гістарычны госць – гісторык, які напісаў першую гісторыю Беларусі. Восіп Турчыновіч у 1857 годзе ў Санкт-Петербургу выдаў агляд гісторыі Беларусі са старажытных часоў. І гэта кніга стала падручнікам для вучняў гімназіяў на тэрыторыі Беларусі. Фактычна па ім вучыліся з сярэдзіны 19-го аж да пачатку 20-го стагоддзя. Вось такі ў нас сёння гістарычны госць. Раскажыце больш падрабязней пра навуковыя дасягненні Восіпа Турчыновіча. Восіп Турчыновіч, ён напісаў не толькі агляд гісторыі Беларусі, але ён займаўся відавочна і сельскай гаспадаркай, таму што ён напісаў гісторыю сельскай гаспадаркі ў Расіі са старажытных часоў да 1850 году. Ён напісаў таксама юрыдычны, такі гісторыка-юрыдычны трактат пра спадкаемцаў у старажытнай Русі. Таксама ён рабіў агляды для часопісаў «Отечественные записки» и «Современник» — это петербургскія часопісы, у якіх друкаваліся ягоныя артыкулы. Таму ягоны навуковы даробак ён даволі такі значны. Ну і прытым мы павінны сказаць, што пісаў свае кніжкі ён у даволі такім маладым узросце. Ён нарадзіўся ў 1824 годзе, і калі паглядзець час напісання агляду гісторыі Беларусі, напрыклад, то ён гэта напісаў ва ўзросце 31 году. І ў такім маладым узросце ўжо зрабіўся аўтарам першага падручніка па гісторыі Беларусі. Ну, гэта, канешне, паказвае, што ён быў чалавек неардынарны, таленавіты і здольны дасягаць сваёй мэты. Вы прыгадвалі кнігу па гісторыі. Цікава, гісторыя Беларусі вачыма Турчыновіча. Сапраўды, калі мы паглядзім на гэту гісторыю Беларусі, то мы можам таксама параўнаць гэта з ягонай уласнай біяграфіяй. Рэч у тым, што Турчыновічы гэта шляхецкі род, які паходзіў з Ашмяншчыны, сучаснай Ашмяншчыны, Ашмянскага павету, Віленскага ваяводства, Вялікага княства Літоўскага. І ў часы расійскай імперіі было дзве галіны гэтага роду. І адна з іх засталася ў шляхецтве, пацвердзіла сваё шляхецтва, а іншая сталі прыгоннымі сялянамі. І вось бацька Восіпа, Вінцэнт Турчыновіч, ён пастаянна дапамагаў сваім сваякам, якія апынуліся запрыгоненымі, якія сталі проста сялянамі. Ён дапамагаў ім вярнуць шляхецтва. У гэтым сэнсе вось Восіп Турчыновіч, ён дапамагаў усяму народу вярнуць гісторыю. І вось гэта барацьба за сваё мінулае, таму што як аднаўлялася шляхецтва? Шукаліся старажытныя дакументы і паказваліся, што менавіта гэта галіна роду, яна належыць да дэпутацкай зборні мінскага дваранскага сходу. І калі гэта пацвярджалася, адсылалася ў Петербург. Шукалі гістарычныя дакументы. І відавочна, што і Восіп, ён пайшоў па шляху свайго бацькі толькі ў значна большым аб'ёме. Ён пачаў шукаць дакументы па ўсёй гісторыі Беларусі. І тут ён што зрабіў? Першы момант – гэта даказаў самастойнасць полацкага княства. Для яго Полацк – гэта такі першая беларуская дзяржава. Гэта выразна. Ён апісвае вельмі падрабязна. Там гісторыю Владзіміра Ірагнеды, гісторыю Ўсяслава Полацкага. Другі момант – гэта Вялікае княства Літоўскае і яго адносіны з маскоўскай дзяржавай. Ён, напрыклад, піша, што былі непростыя адносіны, гэта ў той час, у час расійскай імперіі. Трэці момант – ён піша пра тое, што гісторыя Беларусі – гэта гісторыя самастойнага народа. А ў той час гэта патрабавала вялікай смеласці. Ён гэта пісаў пры Мікалаі I, калі былі не самыя спрыяльныя ўмовы. Хоць выйшла яна ўжо праз некалькі гадоў пасля смерці Мікалая I ўжо пры Александры II. І напісана, што дазволена цэнзуру. Значыць, ён пэўны час яшчэ прабіваў гэтае выданне. Ну і пісаў ўжо ў Магілёве, таму што ў Ашмянскім павеце ён нарадзіўся ў 1824 годзе, але, напрыклад, пэўную частку свайго жыцця ён пражыў у Магілёве, ён працаваў перакладчыкам у магілёўскім дэпутацкім сходзе, магілёўскім дваранскім дэпутацкім сходзе. І ў гэтым сэнсе ён быў службоўцам, такім чыноўнікам, але разам з тым і навукоўцам, спалучаў
Лагічнае пытанне, уплыў Турчыновіча на беларускую гісторыю. Сапраўды мы сёння павінны сказаць, што такі гісторык, напрыклад, як Уладзімір Пічэта, першы рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта, ён называе Турчыновіча першым самастойным беларускім гісторыкам. Мікола Улашчык, Мікалай Мікалавіч Улашчык, гэта зорка беларускай гістарыяграфіі, гісторык нумар адзін, хіба што ў пасляваенны час. Ён кажа, што вось гістарыяграфія Беларусі, яна пачынаецца з Турчыновіча. Нягледзячы на тое, што ён там шмат запазычыў у іншых гісторыкаў, але ён быў чалавекам, які рэальна працаваў з гістарычнымі дакументамі і акрэсліў, напрыклад, межы Беларусі акрэсліў беларускую мову, акрэсліў самастойнасць палітычную Беларусі ў гісторыі. І ў гэтым яго найвялікшая заслуга. Улашчык гэта казаў у савецкія часы, калі кніга Турчыновіча, яна фактычна была недаступная для большасці чытачоў. Але праз гэтыя публікацыі ён сцвярджаў, і слушна сцвярджаў, што, канешне, Турчыновіч, ён зрабіў вялікі ўплыў на беларускую гістарыяграфію. Думаю, што, адказваючы на ваше пытанне, падсумоўваючы адказ, скажу, што ягоны ўплыў вялікі. Гісторыя Беларусі Турчыновіча, перавыданне і актуальнасць. Акрэсліць два моманты. Значыць, у 1859 годзе, праз 2 гады пасля выхаду гэтай кнігі, агляд гісторыі Беларусі са старажытных часоў, віленскі папячыцель навучальнай акругі, а яна ўключала ўсю тэрыторыю Беларусі, усе школы, гімназіі і так далей, ён аддаў загад закупіць гэту кнігу для ўсіх гімназіяў. І гэта кніга разышлася вось па школах, па гімназіях для дадатковага чытання. Не было такога асобнага прадмету, як гісторыя Беларусі, таму што Расійская імперія была. Была руская гісторыя. Было адно выданне, мы ведаем, у часе Расійскай імперіі. Быў вялікі наклад. Безумоўна, наклад у самой кнізе не пазначаны, але ён быў вялікі, бо на сённяшні час захавалася даволі шмат асобнікаў. Але 1857 год, ужо ў пачатку 20 стагоддзя, было не так лёгка знайсці гэту кнігу. А ў савецкі час яе проста не было. Знаходзілася дзесьці ў бібліятэках, у асобных бібліятэках. І таму ў час ужо незалежнай Беларусі, а гэта быў перыяд 2006 года, было вырашана перавыдаць яе. І ў выдавецтве «Беларуская энцыклапедыя» пад грыфам «Помнікі гістарычнай думкі Беларусі» выйшла поўнае дакладнае перавыданне гэтай кнігі. І ў прадмове адзначалася, што вось кожны беларус павінен ведаць, прынамсі, пра існаванне гэтай кнігі, а яшчэ лепш яе прачытаць. Тым больш, што яна чытаецца вельмі лёгка. Часам яна чытаецца як займальнае апавяданне па гісторыі Беларусі. Таму, безумоўна, перавыданне ёсць на сённяшні момант, яно даступнае, і ёсць электронныя выданні. Можна чытаць, можна знаёміцца, трэба чытаць, трэба знаёміцца. Восіп Вікенцевіч заклаў падмурак вывучэння гісторыі Беларусі. Інтэлектуальна ён належаў да сталічнай школы гісторыкаў-юрыстаў, а сэрцам да Беларусі і беларусаў. Я даволі часта думаю над пытаннем, навошта вяртаць гісторыю людзям. Мой адказ – каб навучыць іх думаць. Уладзімір Караткевіч казаў, калі мы не падымемся самі, нас не падыме ніхто. Таму нельга пабудаваць будучае, калі не паглядзець сучаснымі вачыма на мінулае. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!